Так. Хіба што пачалося, я спадзяюся. Ось там будзе лепш па гучнасці. Так. Зараз пракантралюем, каб усё працавала як належыць. І пачнем. Тут уже бачым. Па гучнасці. Так, спадзяюся, што гучнасць зараз дастатковая. Хіба што так. Добра. Рады быць з вамі зноўку. Усім прывітанне. Сёння раніца аўторка. Учора не стрыма былі важныя справы датычна асабістага жыцця, але сёння мы гатовыя прадоўжыць нашу, так бы мовіць, працоўны тыдзень, так? І зноў пачаць стрымаць і танкі, і Евротрак сімулятар штодзенна. Вось, і пачнем, канешне ж, з танкаў, бо такая сістэма мне больш за ўсё падабаецца. Спадзяюся, што я ўжо прачнуўся і дасца выдаць нейкі добротны бой. І не адзін, хіба што. Дарэчы, на выходных я змантаваў ажно 2 ролікі, якія выклаў на канал. Спадзяюся, вы іх ужо пабачылі. Калі што, пішыце ў каментарах, як вам зайшло ці не. Так, а з задачаў, калі што, у нас асталося толькі 2 ўзроўні, калі не памыляюся. Зараз 49, каб выканаць ім баявую перапустку. Я об этом кажу. Дык, калі я не памыляюся, то мы сёння закрыем гэтыя штодзённыя задачы. Вось, і баявая перапустка будзе выканана. Там можна будзе набыць нейкі стыль за 5000 ачкоў. Жетоны мы траціць не будзем, так, бо каплю ці на лору, ці на яшчэ які танк. Трэба будзе неяк асвежыць у сваёй галаве, што там можна набыць за 20 жетонаў. Так, тут мы едзем, калі што, на гару, паспрабуем адкідаць, бо я пакуль да яе даеду, я ўжо набой перакіну. Вось, і не зарадзяцца. Вось, і будзе магчымасць гэтыя 4 снарады аддаць. А калі што, то ўсё роўна можна будзе па цэнтру праехаць туды, дзе стаіць зараз ЕХПЗ, і там нешта паспрабаваць зрабіць. Ух. Так, супраціўнікі не паехалі. Ага, яны зажаліся, і тут можна акуратна так. Тым больш, леапард, фуцюр і ўсё на гэтым. Чакай. Не, хлопча. Давай, ТВП-ха, мы с тобой неяк паспрабуем тут латкавацца. Оскуть. Тут сядзяць сабе як ёлупні, не хочуць выходзіць, і Теста 3 не хоча атакаваць. Адсюль што мы можам зрабіць, я нават не ведаю. Апошнім часам гара агулам не вырашае нічога на гэтай мапе. О, нармалёва. Адзін, другі, трэці. Усё, галда пагнала. Нармалёва, так. Добра. Адзін барабан ёсць, гэта 1180 атрымалася. Добра. Што далей? Оу, тут ябр стаіць у іх, ты паглядзі. А вось СТБ, ага. Леопард гору глядзіць. Тут уже шотны ТВП. Трэба глядзець акуратна.
гэта таксама дапамагае CS-59. Так, коня я не бачу. Вот это не бачу. Казахстан. Ёсть. Чекай. А, их тут два. Я навіть не зауважу, что их тут два. Давай. Нема. Проспал. Так и ведал. Не. Ну куда ты едешь? Ну ай. Засранец. Ні, треба було скидуватися з того краю. Не тут. Так. Наступний бой. Наступний бой, як до всього до арта буде, так? Хоча можу з арти починати. Потому что я лезу на хамелька, коли я ще не проснулся, и пальца не памятаю, бо з п'ятниці по понеділок я не гуляв. Ось, треба ніяк з арти починати, ось як треба. Я разумею, конечно, что скиллуху артовую не поднять никак, ни пальцы не распрацуются, ни мозг не проснется, а тут... А хотя, кто его ведает. Может, аккурат таки за арты и проснется это мозг. Все восьмерки. Все восьмерки. Я поедем у Хмузы, вот тут станем. Разом з патехами паспрабуем спачатку звесціся на СТ-фланг. Можливо, не даць переехаць за узгорак, які там ёсць на тым фланзе. Ну, вось у гэтым ОА-1. Так, а патехи сюды не едуць. Нереально, что тут можно сказать. Тут надо паспрабаваць неяк прокинуть. А у нас только индейка поехала. Ха-ха-ха. Такое адчуванне, будто гэты фланг уже все. На гэтым мы скончым. Угу, Т-44 тут. Больше никто не поехал, хіба что. Бо индейка никого не засветила, а мы тут... Чекай. Давай, подставляйся. Амаль что. Бурасик. Угу, бурасик, так. Так, хлопцы мы не бачим. О, шапотают. Я чомусь лишив, що сюди треба ніяк звестися. Не треба було в это і робити. Добре, ЛТ-432 забрав ёлку. Так, об'єшен шапотака засвітив знову. Але не. Так, ну что, допомагаем тяжким танкам. Кольки вас тут, ты погляди, а? Твою мать. Добре, далі тіло. Мимо. Навод не оглушив ніводного танку. А не один есть. Так. Нормального там проймуть. Патехи. Ось гэта, што там шкода стаіць, кары, нечага чакаюць, чаго яны чакаюць. Да, па сраках трэба даць трошки. Зводзімся і паехалі ўсе. Доўга снарад ляціць, занадта доўга. А шкода так і стаіць і пазірае просто. Нічога не робіць. Ай-яй-яй-яй-яй. Гэта не падобна бой на пераможны. Адразу відаць. Чого не бачна, тут не бачна, тут так само. 3, 2, 1. Прими.
Ёсць. Прамое траплянне. Так. А чаго Ксор паехаў туды? Ён спецыяльна спачатку зліў індзейку, а потым сам паехаў туды злівацца. Ну ці не дурніца? Сінлак. Што? Тражэта не прыехала, тражэта здохла. Кары? Чаго ён чакае гэты кары? 3, 2, 1. І заберу. Ёсць. Забраў. Так, як яшчэ дапамагчы? Трэба, каб Обсидиан забіраў Сінлака. Сука, блядь, тут... А тут дыра. Ты паглядзі на гэта. Ты поскудь тупая, дзе ты там ездзіш? Ага, зараз. Знайшоў дурнога. Блядь, а як я так стаў? Ды гэтую дзірку не забачу. Так, добра. Кан ДПЗ. Ось, Шапатак едзе, спадзяюся, Шапатак зараз. О! Чакай, ты куды? Дурак. Паглядзі, што я нарабіў. Тупа кінуў у труп. Слухайце, а нашыя выстаілі? Вы бачыце, цяжакі тупа паўзрываліся ўсе. Ой, 103 ўжо зажаты, і ўсё на гэтым для 103-га. Давай, АМХ, адступай. Чотири, 3, 2, 1. Ну давай, АМХ, ну что ты? Так, для павачэння. Что у нас тут? Недзе тут павінны быць автоводы. Чай за ўсё вось тут вось. Бурасик. О, Бурасик збіў Ксора. Адтуль? Ты упэўнены? Ну так. Всё, Обсидиан табе знайшоў. Пум-пум. Што ж, я нават не зведуся яшчэ. Ну, арта ёсць арта. Тут нічога не зробіш. X3 ёсць. Ой. Хацелася б на хамяку. Што тут выскоквае заўсёды? Купоны? Але што яны не трэба. Ці ёсць мажлівасць адпісацца ад гэтага лайна? Каб гэтыя купоны не выскоквалі мне. Бо я ўсё роўна ў гульню не данашу. Так, зрэдку. Апошні раз, калі што, гэта было 2 гады таму, у 22-м годзе. Я тады купіў гэтыя коробкі наварочныя. Лінкс, калі што, гэта толькі другі бой на ім. Так,
75. 8 узровень, 75. Ну чому не? Давай поспробуем. Центр, отжим. Как сбить усе ЛТ. У меня масса хіба что великая. Ну так, елк ее докладно протараню, але... Кто там еще может быть? Елка, Ебр, 75. Так, протараню. Хотя кажут, что можно ехать сбивать. Так. Чому я... О, другая реч. Не трапил. Ать! Ой, а что такое? Тридцать 38. Ах ты поскуть. Ебучие фугасы. Назад, ебать. Ты бачив, сколько у меня хп? Назад він кличе. 35. Сука. Ні, треба ще вчитися на гэтых коловиках гулять. Бо не отрымливается так. З наскоку. Так, ЦСК. Бой за центр. Что по ЛТ? Хто у нас у якості ЛТ? Рушка. Не, гэты будзе у хмызах сидеть. Треба ехать на левый фланг в таким разе, и коли он поедет в центр, то он, конечно, засветить кого-никого тут. И мы накидаем отсюда сюда. Але, конечно, от башки мы не выйдем. Обтяжек, ОПТ стрымливать ніяк. А куда гэтыя повернули свои бошки? Погляди. Яны лічаць, што яны не у гэты рэжым гуляюць, і што? Да. Это ж сустрэчны бой. Навошта туды ехаць? Так, Рушка поехала в центр, як я и думал. Я на увогуле попросту устала у захлоп. Ой, дурница нейкая. Так. А соперники наши не поехали агулом на гэты фланг? Что гэта увогуле делается? Блядь, это я дурень, блядь. Я не про той режим, я не про шторм. Ой, дебіла, бачите, ось не проснулся яшчэ. Дасюль. Не глядзячы на то, что уже поза 15 хвілінаў. Толькі стрым працую, я яшчэ сплю. Голова, два вуха. Давай, родный, давай. Так, 7-5-2. Думаю, треба зарядить. О, 50 БМ. Туды, блять, яно ляціць. Хто мне вытлумачыць? Хоча б так.
50. Так, за мною нікого нема. Не отрималося. У їх мінус ЛТ, добре. Спробуємо Е50 розвести. Ага, тут не Е50 уже. Тут 140-м. Так, я навіть не ведаю, що тут можна зробити зараз. Таких от ось варенках. Та блять, ти ляці куди-небудь, уже не туди. А ну ця у сраку. Сука, ні одного разу у центр Юну не полетіло, ви бачили? Ніби я гуляю, не ведаю, там на Т-49. Ну и снова центр не летит. Что такое? Перекинуть на ББ. Заставить в это... Этот замок, бо нема чого тут робити, не подається. Просто 14. Добре. Блять, вот это я подставился. Конечно. Конечно, не трапить. І он зараз уже чекає, так? Зведено добре. Конечно, говно полное. Из науку не полетело. Треба дочекаться, поки Львосіни приїдуть уже на эту. Уже з центра приїхали хлопці, зараз вони доїдуть сюди. Угу. Так, а там ще Кобра може за мною наблюдати. Так. 752, не пам'ятаю його бронювання. А, Кобра вже тут. Я пошли. Опа. Бум. Навіщо ти так робиш? А вот Арта приехала мне что тут показать, рассказать.
Добра, яшчэ тут засталося 1500 досведу. Мы, калі што, ўжо выканаем гэтую задачу, атрымаем гэтых чарапах. І на гэтым можна будзе скончваць на сёння, бо хочацца ўсё ж такі Евротрак сімулятор пагуляць, калі што. Я там не выканаў, прабачце, але паспражваў, што там можна рабіць наконт гэтага Pathfinder. Там аказалася такія вельмі цікаўныя рэчы, чым я распавяду ўжо на самого стрыме, што і як будзем рабіць у бліжэйшы час. Гэтым тыдні і далей. Так, зноўку гэтая карта Маннергейма. Так, трэба ехаць налево, С1 і становіцца ў Хмызы, рабіць гнездо, становіцца там на адстрэл, бо десятак даволі шмат, Леопарды, Прожетта, 430У, АМХ-30 ёсць. З девятак. Гэта не шкодзіць. Яго пераканаем. Вось, і такім чынам там ёсць много інфармацыі па планах, па бягучаму статусу. Вось, можна будзе распавесці што-небудзь. У меня зараз ведаецца такое ўражанне, што трэба будзе неяк перад стрымамі развінку сабе рабіць на паўгадзіны якія-небудзь, каб нармалёва атрымлівалася. Гуляць. Бізонт. Качка. Ну куды ж ты, куды? Блять, перакрыў. Хіба гэтага выстачыць. Вось ён на МХ, але бізонт едзе. Навошта ён туды едзе? Тыпу моцны, тыпу цяжкі танк. Ніхто цябе не разбярэ, ну паглядзім, канешне ж. Ніколі не лічыў бізонта нейкай праблемай, якую нельга было б вырашыць. Ківіча схапіў ужо 2 стрэлы сабе ў патыліцу. Ай, блядь, людзі. Гэтыя паджымы яны да добрага не прывядуць. Яму нічога добрага не дадуць. Не павінна быць, ага. Ты паглядзі на яго. Ага. Чакай. Ну куды ты, куды? О, Ганкевіча борт свой подставляе. Ага. Малайчына якой. Блять, ну альфа, ну вылеці. Навошта гэты мусор тут? Иди ты нахуй. С такой докладностью стрела. Сука. Угу, я яшчэ і свячуся, бо злева там. Добра, мінус. Тут нас Тартойс разбираем. Пакуль мы не заб'ем гэтага светляка. Там яшчэ і бурасик недзе ў цэнтру ёсць. Come on, lads. Бурасик докладно, он тут.
Добра. Хоць неяк яго можна пашкодзіць. Хаця б у гэтую... А дзе яна? Все. Увогуле не трапіў. О, вельмі добра. $293. Блять. 293. А в тебе черти драли. Ага, да. Конечно. Выходь. Один стрел есть. Так, там яшчэ і пражэта нас сустракаю. Блять, яны яшчэ не задапталі гэтага пушку. Где ты там? Нормалёво так, добре, подставляется. Гуселька. Кепска. Опять. І зноў. Колькі ж можна? О, добра. 4, 3, 2, 1. Нарэшце. Перазарадзіўся. Ага, паскудства. По 5-7, а навошта ты тут мне? Ой. Так. Что ты паглядзі на гэта, а? Гэтае гаўно кідае мне без асвету. А і ўсё. Што я загуляўся. 3700. Неблаго, конечно, але... Ой, можна было б болей накидаць. На якую 1000. О, блядь. Гэта мяне здзіўляе. Слухайце, на мой погляд, я гуляю неверагодна, аж ваніты бяруць. А мне нейкую тут нават адзнаку даюць. Няўжо так кепска гуляе Евросервер? Да, у меня блайнд был. Чекай, блайнд. Ну так, да, 300 схвалировало. Альфа. Не ведаю чаму. Карацей кажучы, о, і гэта таксама перамог ЦСКА. Дзе яна? Ось тут. А, я ўжо ўзяў, прабачце. Дык гэта ж, дарэчы, пра адзначкі. Колькі баёў я згуляў усяго? 76. І гэта са стокавай пушкай, уявіце сабе. Дурніца нейкая, увогуле не разумею, што, для чаго, аб чым. А што толькі, кажу, астатнія пагуляюць у гэтую гульню. Яны ніяк не зразумеюць, што в гэтым танке можна рабіць, чаго нельга. Ось, такім чынам, ой, гаўно нейка атрымліваецца замест добрай гульні.
Мне падаецца, ці якасць стрыму неяк падвысілась трошки. О, за высока у мяне паднятая гэтая плашка, цісні лайк. Ну і халера з ёй, ён там не перашкаджае галоўная тэхніца. І ўсё бачна наконт шкоды на свету, заблакаваны бранёй. Гэта галоўным. Калі што я на выходных змяняў налады трансляцыі, то, мажліва, яны спрацавалі. Яны, ну, мне так зараз падаецца, што якасць стрыму палепшылася. Так, а мы куды? А мы сюды ідзем, як заўсёды. Я там люблю гуляць, асабліва на МБТ. То бок там усё, што табе патрабуецца, гэта больш-менш цвёрдая галава. Можліва, там корпуса трошки і так далее, то можна што-небудзь добрага і зрабіць з гэтага кута. Вось, і таму МБТ, уся моя тэхніка, акрамя, вот, апроч леопарда, не люблю я там стаяць і не езжу дому. А вось ты. Чакай. Т-34. А колькі у тебе перезарядка, нагадай, калі ласка. На. Ці мае паплечнікі бачаць, што тут робіцца, ці не? Бачаць, добра. 3, 2, 1. Ну, блядь, ну. Вось ненавіджу гэта. Але без шкоды дае, без шкоды, але збівае там каточак, ці ўсё што такое. Ять. О. ТС-5 проехал. Як? Сука, як? Ёлка. Ты ж стоишь тут у хмызах. Что ты там бачишь в огуле? Ты нихуя не бачишь. Тады навошта там стоять? Дурань ты. Каратей. Так, не, на Е75 не хочу. Е50 давай. Все ж таки тяжко прачынацца пасля выходных, пасля нейкага там панядзелка абыякавага, недастрымоўскага. Я голам гульню не заходзіў, трэба неяк так все ж таки рабіць разыгравальныя нейкія сабе баі, а то нічога не атрымліваецца пакуль што. Рэчны бой, база ў горадзе. Што мы можам тут зрабіць на Е50? Усё, таму што мы ў топе. Супраць нас усялякія Т-55А, ЦС, Пражета, Тартойс. Нормалёва, слухайце, у іх няма каму горад штурмаваць. Трэба адбіраць горад. Калі так по-добраму падумаць, то агулам такі склад нібы турбобой павінен атрымацца. Нашу карысць, канешне. Ну, глядзіце, у іх 2 танкі нават у цэнтр паехалі. Яны ж у касанне павінны адлетаць, да. ВИС-6, там стопудова нейкая ЛТ. Повезло ему. Прожето 430. Ты нечто 430 вылез. Неде. А как тебе? Ты что, я его не пробил? Куда я трапил тогда?
дурніца нейкая. Я нормалёва так поджали. Трэба выйсці ось тут, дзе Лёва паехаў. То есть я не разумею, гэта выходзіць там, а гэты тупо стаіць, пазірае на гэта, ці што? Хто мне распавядзе, што тут дзеецца? Чого ты стаіш тут? Ты паскуда. Сядзець там за кутком сваім. Мне тут выходзіць не трэба. Васім 4 добрую справу робіць, свяціць нармалёва так. По-дурному зрабіў. Так, ладно. Лёва, прочнись. Блять. Трошки так бентежить. Зараз ён перакрые мне его. Да иди ты нахуй, там зеленая была. Ага, конечно. Конечно, конечно. Тут 3,8, поглядите на это. Не, тут я за этим хлопчуком нічого не зроблю. Ніяк допомогчи. Ты, блядь. І знаходиш же яны гэтыя прастрэлы тут. Як яны гэта робяць? Хто мне распавядзе? А иди ты в сраку. Их усё залетало. Усё. Хто б сумняваўся, што мы будзем у топе. Да купить главу. Тетю нахуй. Что тут такое штоденное? 4 техники. Техницы забой. Так, калі што?
калі што. 45 хвілін, а мы ўжо все скончылі. 4 фрагі зрабіць. Давай на гэтым. МБТ. Можа пафарміць гадзінку? А, не, гадзінку дакладна не. Мы зараз пастрымім яшчэ хвілінак 20. Так? Да, нават 22, як я бачу па свайму гадзінніку. 22 хвілінкі пастрымім і перайдзем у Евротрак сімулятор. Таму што нешта цяжка гуляць, нешта не ўдаецца нічога зрабіць нармалёвага. Таму наўпрост пойдзем у народную, але дакладна стабільную гульню. Едем налево, поджимаемся под узгорачак, які там маюцца з гэтымі хмызамі тут. І адтуль уже будем адгульваць. Так, трое у одних хмызах стоять. 3 ЛТ. Ну, ведаеце. Такі сабе. Такая сабе тактика. И что? Так и будем стоять у троях. Один есть. Ага. Ты, напевно, будешь лічыць, што нехто будзе ў хмызах стаяць. Конечно, што будзе стаяць 130. Побачим. Слухайте, а я хочу поджаться. Не хочу стоять, не хочу ничего тут такого выстоивать, я б так нават казал. Ой, что я не туда поехал. И гэтая паскуда мне одним стрэлам и гуслю, и баки пашкодзіла. Ну вы поглядзіце на гэта. Что тут у нас? Брасик у нас тут. Чекай. На, 1. 2. Ладно. Неблага было б, каб Саладзін і Сунлак поджаліся под мяне, бо ААТ гэтае можа і Су-130 напалохаць. Добре, погнали. Вау, мне тут не опускается. Бум! Фейерверку заказывали трохи. Ты наступний. ААТ. Рихтуйся. Мяне напружвае, што ад'ехаў Берасік і ELC туды. Яны нас высвецяць з гэтых низоў, якія вось тут маюцца, і мы не падыдзем бліжэй, бо адна арта. Магчыма, яшчэ не ўсё так кепска будзе.
Стенлак моцны. Траціў большую частку хп ўжо. Ага, вось тут яны сядзяць. Вось тут, вось тут. Трэба, каб нехта іх высвеціў. А як іх высвеціць-то? Не ў гэтых. Вось тут? Ты не вось тут. А дзе? Чакай, а дзе? Тут? Не тут. Гэта што, мы іх ПТ-полку зараз зоймем? Ой, нешта вы дурное зрабілі, хлопцы. Не, глядзі, не дурное. Лак паехаў, а яны... Ага, вось яны. Ой, нешта я не туды зводжуся. Вось ты дзе. Ну на табе пасрацца. Ой. Я тут адзін застаўся, а арта ў іх аж там. А тут супраць мяне ажно 2 ЛТ. Таму што нам трэба рабіць? Правільна, спачатку ЛТ, а потым арту. Канешне, гэтыя ЛТ дамагі не наносяць так нармалёва. У мяне лепш атрымліваецца на МБТ, але ўсё ж такі. Не трапіў, нічога. Нічога, затое мы бачым, дзе ты. Мне гэтага дастаткова. Ты прыпыніўся, таму даеш мне наблізіцца да цябе. Да ідзі ты ў сраку, рэакцыя, блядь. Як у пенсіянера, як у дзеда, ну. Так, бурасіка трэба неяк збрыць. Ага, ён знік. Ён знік з-за свету. І гэты высвеціў. Добра, бурасіка забралі. Ой-ой-ой. Гэтае гаўно трэба неяк знайсці. Гэтае гаўно трэба неяк знайсці. Ідзі ты ў сраку, ён мяне 2 разы трапляе, і 3 раз. Ты паглядзі, 3 разы на аўтапрыцэле. Што там у нас робіць? Ты можаш пад'ехаць сюды, не? Ты ж фуловая, паскуда. Ой, блядь, засвяцілі цябе. УДС 03. Ён цябе не забірае, нават калі ты не захочаш гэтага. Яго барабан на 600, а 799, ён толькі зартуе цябе. Можа неяк, блядь. Скуль ён свеціць? Ён не можа свеціць, ён можа свеціць толькі там, де УДС. Сука, пробіццё. Блядь. Гэтае гаўно яшчэ і выцэліць змагло. Ой, паскудства. Але і трапіў, ну. Прывітанне таму, хто далучыўся. Прывітанне табе, шаноўны.
Калі гэта не глюк Ютуба, калі ласка, напішы нешта ў чат. Але памятай, што АБС мае дэфолтную затрымку каля 20 секунд. Оу, нарэшце. Нарэшце. Так. Ну што, трэба ўставаць у захоп, бо няма чаго тут рабіць. І гэтае гаўно зараз будзе кантроліць. Не, табе трэба ўставаць тут. Ну не толькі не сюды, калі ласачка, ты стань недзе тут, каб ён цябе з зялёнкі не высвеціў. Ты ж 5 фрагаў ўжо зрабіў. Павінен нешта разумець. Ну лепш за ўсё тут. За дому стаць. Трэба нешта напісаць чалавеку. О, блядь, як гэта? А навошта ты назад ад'язджаеш? Господи, што гэта дзеецца? Я не разумею. Ты сапраўды вось так вот? Ці як? Што ў тваёй галаве робіцца, чалавеча? Ты навошта так стаў? Ой, бля. Не перайшоўшы ў ПТ-мод, ён тупо стрэліў з такім раскідам. Ага, канешне. Вось сюды ўперад табе трэба было ехаць, а не назад, падстаўляючыся пад стрэл. Што ты ездзіш узад уперад? Ой, блядь, дуранейки. А, мы ж 4 завалілі. Ну не ведаю, што тут яшчэ рабіць. Апошні бой хіба што зрабіць. Все задачы выкананыя на сёння. Толькі ў цэнтр. Усе восьмерки. Куды поедем? Калі ўсё добра складзецца і нехта пацеціць, прыязджаючы в цяжыку, то мы хаця б адну тыку ў борт дадзім. Так. Нешта яны позна засвяціліся ўсе. Ну, блядь, ну. Дзе ж ты там свеціш? Яны так позна засвечваюцца, што іх не бачна нават.
Справляюся. О. Нормалёво так атрымаў. Нават гэтая курва прабіла. Блять. А адкуль КВК-12? Ажно адтуль? З сярэдзіны ці што? Не, адсюль. І без засвету ён адсюль кінуў, гляньце. А давай, табе зараз ось один раз стрэлім. Зе Лорен. Ага, ён тут бачыць мяне. Так. Падаецца, ці один раз я трапіў, конечно. Такой дакладнасцю стрэлу, да, можна трапіць толькі сабе ў нагу. Так, бураск. Чё, блядь? Вы гэтае бачылі? Ён нібы скрозь дом прастрэліў. Гэтая гульня мяне здзіўляе. З кожным днём усё больш і больш. $350, я уже шотный. Угу. Та паскуда сюда переехала. Ну и холера з ім. Калі мне боеукладку праз дом прастрэльваць, то гэта такое сабе, ведаеце. Мухаммад Уа. Ну ўсё, гэта дакладна апошні бой. Так, что мы тут можем зрабіць з десяточками? У центр подъехать, сюды пострелять трошки, можливо там будзе ехать не КЛТ шалёная. Паспрабуем з центру адгуляць. Наш стелт неведомо что робіць, тупо под свет. Мантикора, ты правда хочешь подъехать наверх? Не загусліў, але ж шкода на нас. Ну, планую того, что всего хп. Чуть-чуть в сраку, блядь. А тут прострела уже нема, слухайте.
Не, Теслтыя. Я табе не раю гэтага рабіць. Type D63. Можливо, ми супраць яго і пагуляем. Давай паспрабуем з цэнтру яго забраць. Тут менавіта ніхто не чакае. Ага. Нормально перевеліся. Помогли забрать, добро. Леопард, ведаеце, такі, а што тут можа рабіць нешта? Вот так. 101, блять. Холера тебе бери. Вау, добре, что не пробило. 165. Гэта добре. Я думаю, зараз атрымаю, як заўсёды, на 400. Каб хто яшчэ падсвяціў леопарда. Уже разберутся. Гонкевича. Ай-яй-яй-яй-яй, не поспел я. Блять. Такий разброс. Угу. Блять, ляти у центр, паскуда. Куда ты, блять, полетела? Сука, знайшла ж я на себе там самую моцную частку. А зараз у скалу. Угу. Заебись ты, курва. И Гонкевича никто не светит, так? Я могу отказать тут. Рабанек. Блять, и он яшчэ мяне целить. Господство. Кажа ты сядзіць тут у цэнтры, нешта там сябе варажуе. Что ты ворожишь, коли ты Гонкевича не светишь? Поднимайся, крыто. Прям уже шотно.
Так, добра, на сёння хопіць. Няма настрою гуляць у танкі. Так, пакуль што я тут не ўзяў, мне засталася одна з 5. Для чаго? Для каго ці для якога танку я яго не выкарыстаў? УДС выкарыстана. ЦС-ка таксама выкарыстана была. Что это? ЦС-ка ёсць, ЦС-ка была. Так, что там было? МК. Было. Чекай. Я про Хочкіса забыўся. Про Лінкса. О, крацей. О! Гору паспрабаваць узяць. Колькі альфа? Дарэчы, 175. Джик. Так, трэба паспець на гару. До речі, я вже давним-давно не гуляв на ЛТ, і на гэтай мапі гару не штурмував, слухайте, мабуть, годи 1,5. Так, ага. Не, гэта танк. Блядь, да крути ты свой. Дарно. Сука, блядь, кривое. $168. Пойдзе. І елочка, і гэтак далей. Добре. Ой-ой-ой-ой-ой. 158. Ну, альфу, конечно, оно не даст. Заход действительно беспечно. Ну, куди ж ти? Идеально. Як тут гэтых пацуковыць выцэльваць? Ага. А где Брасик? Брасика что, нема? $131. Ёб твою налево, мать. Вось гэта кальфа. Вось гэта альфа де кальфа.
О, шапатак. Ну-ну. Не, я тут, конечно, і як дурень адгуляў. Ось, але... Куды Барасік падзеўся? Вось гэтае пытанне мяне цікавіць. Вижу, ён адсвяціўся і праехаў праз мяне і ELC, не засвяціўшыся. Не, так і стаіць за камнем. Ён упал, поехал усім за спину. Пятнадцать один. Добра, пашанцавала, што не мучыўся доўга. Гаўно нейкае. Адным словам. Так, можна страціць гэтыя ўсе ачкі. Тавары за ачкі. Што ў нас тут ёсць? Ланцалот нейкі, Гасконец, Тритон, Е4, Е5, Паттон. Супер, конь можна. Баджара ў мяне няма, гэтага такса няма. Еча няма ў мяне, Кранвагана няма. Ну, няхай будзе гэты за 5000 ачкоў. Так. Гэтут супер конь. Янчура, Советы. Супер конь, гэта ж Брытань. Левандовский, поляк. Все так, так. Фиолетовый у меня он. Выгляд. Штурмовой, вартовый. Ну и все. Ось такая прыгажосць з'явілася на аккаунте. Добра, калі што. На сёння, калі ніхто не супраць, я ўпэўнены, што ніхто не супраць, мы скончым. Вось, і такім чынам пабачымся хуценька ў Еўратрак сімулятары праз некалькі хвілінаў. А на сённяшні дзень мы скончылі з танкамі. Дзякуй вялікі за ўвагу, дзякуй вялікі за падабайкі, якія вы, мажліва, паставіце пасля прагляду гэтага відэа. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, ўсё ў нас будзе добра. Разам мы пераможам. До побачення.